Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё зноў Марыя Вайтовіч. Сёння пагаворам пра тое, як сусветная палітыка ўсё больш уплывае на Беларусь. У нас у гасцях палітычны аналітык Вадзім Мажэйка. Вітаю, Вадзім. Привет. ЗША абмяркоўваюць новыя сцэнары вайны. Дональд Трамп пагражае санкцыямі і Маскве, і Кіеву. А Беларусь разам з Расіяй рыхтуецца да вучэнняў Захад-2025. Пагаворам пра тое, чым гэта ўсё абярнецца для беларусаў і для ўсяго рэгіёна. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам. Канешне, калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал, а таксама на YouTube-канал «Навокал», дзе ёсць нашыя дакументальныя стужкі. Пачнём з міжнароднага кантэксту, бо ён задае тоны нашай частцы свету. Дональд Трамп заявіў, што гатовы накласці санкцыі нават на Украіну. Што гэта кажа пра яго бачанне вайны? Як увогуле ты, Вадзім, адрэагаваў сам на гэтую навіну? То бок цяпер не толькі Расія вінаватая, так, але і аказваецца і Украіна, на якую напалі. Ну, гляди, ясно, что президент Трамп человек з асаблівым бачаннем ситуацыі ў рэгіёне, ён вельмі актыўна вядзе дыпламатыю, так як ён гэта бачыць. Ось, так, каментаваць, чаму ён мяркуе гэтыя сады больш эфектыўнымі для перамоваў ці менш эфектыўнымі, я па шчырасці не бяруся, не спецыяліст па думках Трампа ці па яго падыходах да перамоваў. Але што мне здаецца для нас усіх галоўнае, не тое там знайсці правільныя словы пра Трампа ці там пра Зеленскага. Мне вось заўжды галоўнае, што як для гэтага і ад гэтага будзе для Беларусі, бо безумоўна Беларусь за палітыкі Александра Лукашэнкі па вушы уцягнутая ў вайну. Лукашенко сам гэтага асабліва зараз не адмаўляе. Так, ён кажа, што мы прост не удзельнічаем, напэўна, праўда, але, безумоўна, беларускія ўлады тут просто зрабілі ўсё, сказаў, тое, што супярэчыць просто інтарэсам беларускага народа, бо ў выніку беларуская эканоміка зараз звязаная на вайну, абслуговвае расійскі ВПК. Мы бачым па тых жа расследаваннях Белпола, як будуюцца наўпрост у жылых кварталах Менска заводы по вытворчасці дронаў для России. Это ўсё законныя вайсковыя цэлі для Украіны. Украіна праца наўпрост кажа. Ужо і так у небе беларускім лётаюць туды-сюды беспілотнікі баявыя. Рэжым Лукашэнкі не здольны гэта неба закрыць вайсковымі, не дыпламатычнымі шляхамі. І вось гэта, мне здаецца, самыя такія ключавыя наступствы, што маем зараз. Ну і можам пазмаўляць пра тое, якія наступствы могуць быць пазней, бо, канешне, тое, як і калі будзе завершаная вайна, ці будуць якія перамовы ідзе, і галоўнае зараз у моманце бліжэйшыя тыдні гэта як пройдуць вучэнні Захад-2025, гэта ўсё ўжо будзе непасрэдна ўплываць на лёс Беларусі і жыццё беларусаў. Дзякую вялікі. Пра вучэнне Захад-2025 мы літаральна праз некалькі хвілінаў будзем размаўляць, але яшчэ казала наконт міжнароднай сітуацыі. Амерыканскія спецслужбы прагназуюць, што ў наступныя 5 гадоў можа пачацца яшчэ 5 войнаў. Так, і я час ад часу чую такія думкі, такія развагі і ад саміх палякаў, і ад літоўцаў, так што яны баяцца, што гэта адбудзецца і што такія войны могуць закрануць менавіта гэты наш бліжэйшы рэгіён. І, дарэчы, гэтыя самыя спецслужбы і эксперты таксама пра гэта кажуць, што будзе 5 канфліктаў, у тым ліку на гэтай тэрыторыі еўрапейскай. Як ты лічыш, ці сапраўды рызыка глобальнай эскалацыі такая высокая? І калі мы ўжо кажам пра Беларусь, што мы можам рабіць у гэтай сітуацыі, так? Бо Беларусь, я маю на ўвазе улады беларусаў, Лукашэнку, і так ужо лічуць суагрэсарам у вайне з Украіны. Што мы можам рабіць сёння, каб усё ж такі застацца ў дэмакратычнай фазе? Главное застацца ў бяспечнай краіне, каб яна была разбураная вайной. Бо, на вялікі жаль, беларусы ў сваёй гісторыі добра памятаюць, што бывае, калі сусветныя войны праходзяцца па тэрыторыі Беларусі,
і у выніку інтарэсы Беларусі дзесьці там на 10-м плане, а просто ўсё разбітыя, беларусы забітыя. Мы ведаем, як це страшно. Тому так, конечно, зараз ёсць рызыкі конфліктаў глобальных, і таксама чытаў аналітыку пра тое, як могуць быць нехта нават сінхронізаваныя канфлікты кітайскія на Тайвані і расійскія в Сходній Європі. І, безумоўна, здаецца, беларускі фокус тут акурат у тым, каб мы, самая стратэгічная мэта, это вось як мы ж некалькі разоў назвалі так, на жаль, рэжым Лукашэнкі, як сінонім беларускіх уладаў, то бок тыя, хто фізычна уладарыць у Беларусі, так, стратэгічная мэта, каб гэтага не было. Гэта гэты бяспекавы фокус, это вельмі яскравы напамін, што там просто вызваленне палітвязняў ці вяртанне палітычнае ў 19 год, гэтага не дастаткова, бо гэта не забяспечвае беларускую бяспеку ў будучыні, а гэта стратэгічна галоўна. І таксама у цяперашніх умовах нам вельмі важна, каб Беларусь захоўвала сваю суб'ектнасць, бо я ўжо згадаваў прыклады не толькі другая сусветная, першая сусветная, можна згадаць і 1812 год, калі як было пра ўсе те войны ў знакамітым відэа беларусамі пра гісторыю, што беларусы з абодвух бакоў усе недзе б'юцца, а ў выніку Беларусь прайграўшы апрыёры, бо нашы інтарэсы ўвогуле не прадстаўлены. Таму вельмі важна, каб голас Беларусі увогуле гучаў у гэтым бяспекавым вымярэнні. Так зараз гэта могуць рабіць беларускія дэмакратычныя палітыкі і беларуская аналітычная супольнасць, і гэта тое, што мы ўсе спрабуем рабіць, і я у тым ліку асабіста, калі, напрыклад, летам рабілі беларускі сайт-івент у Гааге падчас самміта НАТО, гэта акурат магчымасць вось так беларускую павестку прасоўваць. І, па-другое, вельмі важна, каб Беларусь адчувалася не толькі як частка праблемы, але таксама як частка рашэння. Бо сапраўды зараз Беларусь гэта, у тым ліку дзякуючы першую чаргу высілкам Лукашэнкі, так, гэта суцэльная праблема для рэгіёну. Гэта краіна, адкуль з поўначы могуць нападаць на Украіну, краіна, з якой з усхода ўжо ідуць гібридныя атакі супраць НАТО, і міграцыйны крызіс, і пытанне кібербяспекі, і вось гэтыя ўсе тэсты таго, ідзе, як спрацуе 5-й артыкул НАТО, што у нас беспілотнікі залятаюць, ці беларускія верталёты залятаюць, ці там беларускія памежнікі трохі на тэрыторыю дзесьці там Літвы і Польшы ідуць. Гэта ўсё такія вось тэсты, і гэта ўсё вельмі небяспечна. І гэта праблема. Так вось важна, каб Беларусь была часткай рашэнняў, бо незалежная еўрапейская бяспечная Беларусь гэта была і бяспека для Украіны з поўначы, і бяспека для ЕС і НАТО, калі б іх мяжа за Расіяй у бяспрэчным сэнсе праходзіла не па Польшы і Літве, а праходзіла дзесь там пад Смаленскам. І вельмі важна гэта тлумачыць у самых розных вымярэннях і знаходзіць канкрэтныя рашэнні і канкрэтныя рэкамендацыі. Тут я просто не магу не прарэкламаваць аналітычны дакумент, які каардынаваў падрыхтоўку. Гэта Red Paper, чырвоная кніга па беларускай бяспецы, па беларускай еўрапейскім кантэксце, і як у розных вымярэннях тут можна працаваць, што можа рабіць Еўропа, каб рабіць Беларусь больш бяспечнай. І я просто маркую, што вялікі жаль, сёння ў свеце размовы пра палітвязняў, нацыянальную ідэнтычнасць, дэмакратызацыю, правы чалавека, там гендерную роўнасць і шмат чаго яшчэ, яны, на жаль, часцяком сходзяць з глобальнай павесткі, і як бы да гэта не ставіцца, але факт у тым, што в такіх умовах вельмі важна, каб Беларусь не згубілася. І зараз прызма бяспекі – гэта тая прызма, праз якую на Беларусь усё яшчэ вельмі гатовая глядзець. Бо ясна, што нам баліць Беларусь, нам баліць 20-й год, нам баляць палітвязні, яны ніколі так не будуць балець еўрапейскім палітыкам, і ніколі не будуць настолькі высока в глобальнай павестцы, як восень 20-го года. Таму нам вельмі важна, каб тэма бяспекі гэта была не тая тэма, за якой Беларусь фактычна просто кідаюць у адзін кошык з Расіяй, а каб праз гэтую тэму акурат беларускую суб'ектнасць падымаць. Дзякуй вялікі, Вадзім. Я ж правільна разумею, што цяпер менавіта лукашэнкаўская такая Беларусь, цяперашняя Беларусь, мы на яе і свет
на яе глядзіць не толькі як на памежжа паміж Расіяй і Захадам, так, а як на самастойны фактар небяспекі. І мы павінны рабіць усе магчымае, каб змяніць гэтую сітуацыю. Караценька толькі вось дадам яшчэ одно пытаннішка наконт таго, што добра, беларускія дэмакратычныя там лідары, яны ездзяць там па свеце, яны спрабуюць все ж таки змяніць сітуацыю, распавядаюць пра Беларусь, пра альтэрнатыўную, скажем, Беларусь без Лукашэнкі, пра людзей, якія робяць сапраўды патрыятычныя там нейкія справы і не хочуць вайны. Але ці панімае, ці разумее гэта, напрыклад, прэзідэнт Уладзімір Зяленскі, які з аднаго боку, так, вось мы такія суседзі, мы побач стаім, для усіх нас Расія, менавіта пуцінская Расія, гэта вораг, і як кажуць, што без перамогі вайны в Украіне не будзе перамогі Беларусі, усе гэта разумеюць. Чамусьці разумеюць беларусы, таксама не ўсе, беларусы там, якія сочаць за сітуацыю і хочуць жыць у нармальнай краіне. Але Уладзімір Зяленскі в Украіне, ён гэтага не разумее, ці ён заняты іншымі справамі і гэта ўсё адкладае. Чаму няма да гэтага часу вось сустрэчы, нейкіх перамоваў з прадстаўнікамі нашых дэмсілаў? Ну, глядзі, дзякую, вельмі добрае пытанне, нічого сабе красенькае. Глядзі, пра Украіну, пра Зеленскага. Ну, па-першае, канешне, у мяне няма хрустальнага шара, каб звернуць у галаву, што ён лічыць, але калі глядзець па фактам, я магу прыгадаць, як, напрыклад, калі ў навагоднім звароце Владзімір Зеленскі, ўсё, што ён згадаў пра нас, гэта сказаў «Жыве Беларусь». Ці згадаць, як зараз заява афіцыйнага Кіева адносна пачатка вучэнняў Захад, ясна, што негатыўная, але яна таксама узгадывае і нашу супольную мінуўшчыну ў Вялікім княстве літоўскім, і узгадывае нашу супольную будучыню ў Еўропе. Карацей, вельмі класны, празрысты, ясны украінскі меседж. І, безумоўна, ва ўкраінскай палітыцы ёсць свае стрымкі, свае супрацьвагі, свае складанасці. Таму, напрыклад, ёсць там пытанні так палітычна сустрэчна высокім узроўні. Я ведаю, што для гэтага ёсць свае абмежаванні. І гэта таксама можна разумець Украіну, для якой пытанне бяспекі і бяспекавых рызыкаў часам робіцца вялікім. Що тут ясна, і ясна таксама, што шмат такія пытанні, якія, напрыклад, нас хвалююць адносна лёса тых жа беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Ну, як скажам, просто мы бачым увесь кантэкст украінскай сітуацыі, палітыкі, мы бачым вось той кавалачак, які тычыцца беларусаў. Наколькі я разумею, там шмат у тых тэмах, так, ёсць складанасці, натуральна, падчас вайны, і часам справа не ў тым, што некае асабліва дрэннае стаўленне да беларусаў, а ў тым, што проста складаны нейкія працэсы нармальна падчас вайны наладзіць, і для гэтага трэба быць экспертам па украінскай палітыцы. Каб аналізаваць глыбей, я такім экспертам тут не з'яўляюся, гэта да украінскіх калегаў. Таму, мне здаецца, важна фокусавацца на тым, што магчыма. Так, гэта развіццё таго ж добраахвотніцкага руху. Гэта не толькі тыя, што нам ваююць за Украіну, але гэта просьба валантэрскіх арганізацый, якія дапамагаюць і украінцам, і беларусам. Ўсё тое, што тычыцца гуманітарных місій. Гэта таксама праца экспертная. Я тут магу згадаць, як мы з украінскай прызмы яшчэ ў 22-м годзе, акурат на пачатку вайны, пачыналі сумесна беларуска-украінскі экспертны дыялог, і як гэтыя дыскусіі, мякка кажучы, не былі простымі ў гэты момант, але мы іх пачыналі, разумеючы, што гэта трэба. Мы бачым зараз, што гэты беларуска-украінскі такі трэк экспертнай дыпламатыі, ён выдатна працуе, існуе штогадовы форум князёў астрожскіх. Ведаю, што і гэтай восенню гэты форум таксама будзе. Ён будзе, дарэчы, па пашыраным фармаце, частка ў Львове, частка ў Кіеве, і у Львове больш такая акадэмічная, у Кіеве больш ужо экспертна-палітычная. І так гэта дэманструе, што ёсць магчымасць дыялогу, ёсць прагрэс. Так, безумоўна, хацелася б, як заўжды і паўсюль, болей. На жаль, як заўжды, калі даходзіць да канкрэтнай працы, вельмі шмат людзей, якія гатовы свой ресурс у такую працу укладаць, будь то там
свой час, свои грошы, свои інтэлектуальныя высілкі. Часцяком ёсць такое жаданне чакаць, калі все само собой здарыцца, ці там не ведаю, Зеленскі штосьці ўсё зменіць, ці там Ціхановская прыедзе ўсё вырашыць. Канешне, працаваць складаней, але трэба. І таму мне здаецца вельмі важна таксама, каб на чалавечым узроўні беларуска-украінскія кантакты максімальна трымаліся, каб была падтрымка, бо ясна, што падтрымка сёння для Украіны гэта просто сходзіць з нашых стратэгічных інтарэсаў. Для мяне это перш за ўсё мае каштоўнасці, тому я буду падтрымліваць Украіну, як бы Украіна там да беларусаў не ставілася. Але гэта таксама наш стратэгічны інтарэс усіх беларусаў, бо, канешне, без бяспечнай Украіны не будзе бяспечнай Беларусі, і тое самае наадварот. А калі не будзе бяспечнай Беларусі, заўжды будзе пагроза для Украіны з поўначы, таму ў наших супольных інтарэсах, каб была нармальная супраца на ўсіх треках. Я думаю, што гэты адказ прагучаў таксама і для гаспадарні панышкі, якая ў нашых каментарах піша, што вось гэтая сітуацыя адбываецца, калі там Зеленскі там нібыта не ідзе там на нейкія перамовы з Беларусю, так з дэмсіламі, таму што ў дэмсілах няма рэвалюцыянеру нібыта. Гэта пры тым, што колькі беларускіх ваяроў ваююць на баку Украіны, так і гэтак далей, так астатнія падчас вайны не цікавяць Зеленскага. Вось такі каментар прыйшоў да нас. Ну, я б сказаў, што тут, па-першае, само ўспрыняццё, што ўвогуле цікава толькі вайскоўцы, гэта просто такі досыць вузкі погляд на палітыку. Я ведаю, што нават падчас вайны ў Кіеве погляд шырэйшы. Былі спробы, сказаў так, зрабіць зручны для Кіева дыялог, калі было жаданне вось нейкія можа больш за год таму, калі было жаданне, каб полк Каліноўскага стаў нейкім альтэрнатыўным палітычным цэнтрам, што, як па мне, відавочна нерэалістычна, не таму, што полк Каліноўскага дрэнны, не, это гераічныя хлопцы і дзяўчаты, дзякуем вялікі, але таму, што не можа быць палітычным цэнтрам адной краіны, вайсковая адзінка, якая знаходзіцца ў вайсковым падпарадкаванні кіраўніцтву іншай краіны. Так не бывае. І я бачу, што так апошні час такія нерэалістычныя амбіцыі трохі сышлі. У Кіеве разумеюць, што беларускае грамадства, беларуская палітыка існуюць у тым выглядзе, якім існуюць. Працаваць трэба не з тымі, хто зручнейшы, з тымі, хто рэальны. І так я бачу, што на тым жа форуме Астровскіх ёсць добры контакт. Памятаю, як сам у мінулым лістападзе у Кіеве, як мы спакойна перамаўляліся з украінскімі народнымі дэпутатамі і з экспертамі, і з усімі, і ёсць агульная мова, ёсць агульнае разуменне выклікаў і праблемаў. Так, секунд там за кавай табе агучаць яшчэ свае ўнутрыкі і палітычныя праблемы, чамонікі беларускіх пытанні не вырашаюцца, але гэта пакінем у нефармальную частку. Але ясна, што гатоўнасць такая ёсць, і просто трэба карыстацца тым, што маем зараз, і ў Украіне, і Беларусі аналітычная парада аднолькавая, працаваць з рэчаіснасцю, а не чакаць некай лепшай карціны, больш утульнай для сябе. Вось, дарэчы, наконт працаваць з рэчаіснасцю і патрыятычных настрояў беларусаў. Віктор К. піша: праблема значна глыбейшая, бяспека Украіны і Беларусі, гаворка пра бяспеку заходняй цывілізацыі. Дзякую за тое, што вы гэта нагадваеце, гэта сапраўды так. І той же самы Віктор К. піша: каб Беларусь была часткай вырашэння праблемы беларусам, трэба быць актыўней, самім беларусам, звычайным беларусам. Актыўней, а не чакаць міфічнага вакна магчымасцяў, што нам замінае стварыць свае бутафермы, калі з войскам там не атрымліваецца, так, з нейкім там, якое там павінна кагосьці вызваліць, напрыклад, так. Бачыце, нават сёння у беларусаў яшчэ ёсць нейкі імпэт-запал яшчэ рабіць, хоць нешта. Да. Імпэт-запал ёсць не толькі на бутафермы, бо, канешне, кожны можа зрабіць свой унёсак, кожны, не ведаю, можа, банальна зарабіць $3, ашараваць іх на дапамогу на рэабілітацыю, напрыклад, беларусаў ці ўкраінцаў, якія сталі ашарамі вайны. І гэта можа зрабіць проста абсалютна кожны, гэта нават нейкі не ўдзел у вайсковых дзеянняў, няма абмежавання. І гэта так адказнасць кожнага з нас.
Дзякуй. Вадзім, яшчэ одно пытанне з чату і перайдзем да наступнай тэмы. Вожык Патрыёт пытаецца: партнёрам прадаставілі Red Pepper, ці выглядае гэта так, што яны прыслухаліся да зместу, бо тады была хваля рыторыкі, што трэба падвышаць вайсковы кампанент, а цяпер неяк усё сцішылася. Разумееш, пра што гаворка? Ну, так, безумоўна, конечно, я б сказал, ну, наивно лічыць, што той факт, што проста беларускімі экспертамі распрацаваны і дзякуючы падтрымцы беларускіх палітыкаў прасоўваецца аналітычны документ, конечно, ну, здаецца, было вельмі, сказал, наіўна амбітна лічыць, што я з ім прыйду і так проста ў НАТО, генсек НАТО завтра скажа: ой, дзякуй, Вадзіме, ну все, бяру Red Paper, все робім, як ты сказаў. Конечно, так это не працуе, але ясна, што калі няма документа, няма рэкамендацыі, яны ўвогуле не прасоўваюцца, то яны дакладна не будуць рэалізаваны. І таму, безумоўна, важна працаваць з адвакатаваннем канкрэтных документаў. Важна, каб усе гэтыя рэкамендацыі напаўняліся дзейнасцю, каб праяўлялі актыўнасць у тым ліку беларускай арганізацыі, напрыклад, па напрамку інфармацыйнай бяспекі ці моладзевай бяспекі. Там ёсць вельмі канкрэтныя парады, якія так при падтрымцы Еўропы, але шмат у чым выконваць трэба беларускім грамадскім арганізацыям і ініцыятывам. І вельмі важна, каб так все мы падключаліся. І таксама важна, каб гэтая тэма не сыходзіла, бо немагчыма там один раз пра нешта сказаць і забыць. Это трэба казаць шмат разоў у розных кантэкстах. Таму, безумоўна, праца па гэтай бяспекавай тэме не спыняецца. Я ўжо згадываў так прэзентацыю Red Paper, якая была у Газе падчас самміта НАТО. Але таксама з гэтай тэмай я буду зараз у верасні на канферэнцыі ў Празе. Ведаю, што зробім такі зараз маленькі тызер. Будзе таксама адмысловы экспертны івент у Вене. Таксама у Берліне будзе міжнародны кангрэс даследчыкаў Беларусі, дзе я заявіў і мадэрую секцыю, якая тычыцца акурат бяспекі Беларусі ў еўрапейскім рэгіёне. Дзякуюся, сабраўся там тузін экспертаў, прычым з Беларусі, з Польшы, з Украіны, розных экспертаў па бяспекавай тэме. Дзякуючы іх актыўнасці вось мы абмяркуем гэтую тэму. Таму так. Таму кожны падключаецца як можа, і, безумоўна, працу па гэтым кірунку спыняць ніяк не будзем, бо бачым, што на вялікі жаль гэты погляд на Беларусь праз бяспекавую прызму ён яшчэ доўгі час застанецца. І ад нас проста залежыць, ці гэта будзе для нас толькі праблемай, ці мы зможам гэтым скарыстацца, каб павялічыць суб'ектнасць Беларусі ў інтарэсах саміх беларусаў. Дзякуй, Алекі. Пераходзім да галоўнага ваеннага сюжэту, які непасрэдна закране Беларусь. У Беларусь вяртаюцца расійскія войскі. І гэта адбудзецца ўжо ў верасні, так, літаральна у сярэдзіне верасня пачнуцца вучэнні захад 2025. Што на сёння вядома пра гэтыя вучэнні, ці сапраўды колькасць удзельнікаў меншая, чым у 2021 годзе, якая небяспека для там іншых нашых суседзяў, і ведаю, што ты вывучаў гэтае пытанне і можаш адказаць на іх. Сапраўды, у нас ёсць, сказаў, шмат супярэчлівай рыторыкі Менска, і я таму грунтуюсь тут першую чаргу на двух крыніцах інфармацыі. Гэта дадзеныя на зямлі, то бок нейкія рэальныя перамяшчэнні войскаў, якія будуць бачныя. І другое, гэта та інфармацыя, якую даюць заходнія выведкі. Бо гэта две крыніцы інфармацыі я лічу надзейнымі, і гэта тое, з чым варта працаваць. Дык вось, што мы бачым, што так, перамяшчэнне войскаў ужо фактычна ідзе, ужо першыя эшелоны з расійскімі вайскоўцамі у Беларусь сапраўды прыбываюць. Разам з тым мы бачым дадзеныя літоўскай выведкі, якая, ну, скажем так, Літва гэта не тая краіна, якая там заўважна, не ведаю, там у нейкім улагоджванні сітуацыі, занадта мяккім стаўленнем да Лукашэнкі ці Пуціна, не. Літва, відавочна, вельмі пільна сочыць да сітуацыі, бо гэта яе мяжа, яе інтарэсы. Дык вось, з'явы Літвы не такія трагічныя. Літва звяртае ўвагу, што там можа будзе не 12, не 10 тысяч, можа нават толькі 8 тысяч вайскоўцаў.
і з іх там толькі 2000 можа у Беларусі, адпаведна пра ўдзел расійскіх вайскоўцаў. І таксама я б звярнуў увагу, вось мы ўжо згадывалі вялікія чэлленджы адносна там вялікіх рэгіянальных канфліктаў. Я б дадаў увагу на тэрміны, на якія такія канфлікты прагназуюцца. Гэта і заяваў, якія была інфармацыя па заходніх выведках, і заявы кіраўніцтва НАТО, і зараз Рютте, іде гаспадара Столтенберга. Так вось розныя перыяды это гучала, і самая ранняя дата, калі нечага такога можна чакаць, некай эскалацыі ў рэгіёне Сувалак, гэта 2027 год, ці хутчэй перыяд 2027, 29, 31. Вось у гэтыя гады сапраўды выглядае так, што будуць рэальныя магчымасці ў Расіі такую эскалацыю рабіць. Казаць пра РС Расіі, выгады і страты, такую пасля пачатку расійска-украінскай паўнамаштабнай вайны пра гэта казаць уже асабліва не варта, бо бачым, што нават калі это не надта ў інтарэсах Расіі, калі Расія реально не здольная перамагчы, гэта ёй не перашкаджае войны пачынаць. Таму рызыкі ў прамежку 2027, 2029, 2031, вось гэта рызыкі я б успрымаў вельмі сур'ёзна і не думаў, што гэта проста некае запужванне. Гэта реальная рызыка, што могуць так пачацца нейкія вайсковыя дзеянні, калі не ў напроставым, то ў гібридным фармаце. Але гэты перыяд ўсё ж такі значна пазней вучэнняў. Таму моя гіпотэза, якая пакуль абсалютна спраўджваецца, гэта той факт, што вучэнні Захад 2025 Москва і Мінск выкарыстоўваюць як вядомую басню Эзопа пра хлопца, які крычаў воўк-воўк. То бок вакол гэтых вучэнняў зараз будзе ўжо нагнятаецца, і далей будзе нагнятацца шмат некай істэрыкі. Мы бачылі заявы Мінска, што ці то адсунуць вучэнні ад заходняй мяжы, ці то наадварот наблізіць. Бачым нейкія вучэнні, інфармацыю пра то, што на вучэннях будзе там ледзь не адпрацоўвацца магчымасці ядзернай зброі, перамяшчэння, магчыма ядернага абсталявання ці то арэшніка, ці то беларускіх паланезаў, беларуска-кітайскіх дакладней. Вось гэта ўся рыторыка, якая, як мы бачым з нядаўняга рапорта Белпола, дзякую яшчэ раз хлопцам за іх працу, што пра тыя ж паланезы, гэта ваяўнічая рыторыка, мякка кажучы, трохі завышаная. Таму я мяркую, што зараз будзе шмат гэтай істэрыі цягам бліжэйшых тыдняў. Шмат будзе раздування і, скажем так, дыскрэдытацыі тых краінаў, людзей, якія будуць лічыць, што зараз магчыма некая эскалацыя. Потым гэтай эскалацыі не адбудзецца. Так, магчыма, будуць нейкія асобныя інцыдэнты падчас вучэнняў, такой вось падцяг гібридных атак і тэстаў, як адрэагуе НАТО, але не будзе ніякай паўнамаштабнай эскалацыі. Вучэнні скончацца, і пасля гэтага ўсе тыя, хто публічна казаў, чакаў, што зараз будзе вайна, яны будуць дыскрэдытаваныя, і, адпаведна, любыя наступныя чаканні ўжо рэальных, як я баюсь, эскалацыі ў 27-29 годзе, будзе лягчэй абвяргаць, маўляў, вось бачыце, гэтыя алармісты зноў, яны раней казалі, нічого не было. І я б тут гэта параўнаў з тым, як было на вучэннях Захад 2017, калі нават беларускія тэлеканалы бадзёра дэманстравалі картинкі, што вось глядзіце, расійскія танкі выехалі з Беларусі, вяртаюцца дадому, нічого не здарылася, не бойцеся алармістаў. Потым былі наступныя вучэнні Захад па парадку, Захад 2021, якія паступова перараслі ў расійскі ультыматум НАТО, у іншыя вучэнні, і пачалася вайна. Таму вось зараз, я думаю, як падсумоўваючы, зараз зноў будзе фаза такой рытарычнай эскалацыі без рэальных вялікіх баявых дзеянняў, каб максімальна усіх дыскрэдытаваць моўных алармістаў і каб сапраўды стварыць найбольш прыязны для Расіі інфармацыйны фон у 2027-2029 годах. Так што мы можам прагназаваць нейкія правакацыі на мяжы ад мігрантаў да там зблудзіўшых ракет ці дронаў нават, так? У гэты час. Абсолютно, гэта ўсё можа быць. Ці не толькі ракеты, дроны. Я нагадаю інцыдэнт, калі беларускія верталёты заляталі ў Польшу. Так, на хвілінку, але заляталі, такое было. І, магчыма, нейкія іншыя інцыдэнты, магчыма, нехта будзе там зноў паранены нейкімі мігрантамі ці не мігрантамі на мяжы, з памежнікаў, ці нейкія правакацыі. Вось да такога трэба быць гатовым.
І таксама б я не забываўся на інцыдэнты ў сферы інфармацыйнай бяспекі і кібербяспекі. Могуць быць рознага рода кіды, правакацыі, каб таксама, умоўна кажучы, праз медыа добрая ідэя, просто падарунак расійскай прапагандзе. Праз медыа запускаем качку, што заўтра пачынаюцца ўторгненні ў Сувалкі, ці яно ўжо пачалося, усе медыа это публікуюць, якія наіўныя, ўторгненне не адбываецца, клас, дэманструем, якія ўсе несур'ёзныя ў алармізме. Вось такіх рэчаў я б чакаў. Ну, такія наіўныя сцэнары, якія паўтараюцца зразу по раз. Такім чынам Беларусь... часам працуюць так. Ну так. Такім чынам Беларусь становіцца цэнтрам міжнародных сцэнароў, і важна гэта разумець не толькі палітыкаў, а ўсім нам. Дзякуй Вадзіму Мажэку за каментары і за свой аналіз. Дзякуй, што знайшоў час на наш эфір. Прыходзь яшчэ. Дзякуй табе, і дзякуй Еўрарадыё заўжды. І заўжды рады, канешне, прыходзіць эфіры да гледачоў Еўрарадыё і слухачоў. Трымайцеся, з вами была Марыя Вайтовіч, не пераключайцеся, у нас яшчэ будзе іншы эфір. Дзякуй.